ту работу разнастайнай тэхніцы і амаль ва ўсіх жанрах выяўленчага мастацтва. Партрэты, пейзажы, нацюрморты, крэпасць, ліхтаршчык на савецкай, тэатр драмы. Большасць карцін прысвечаны сучаснаму гораду над Бугам. Мы, как и все брещане, и не брещане, мы люди мира, мы хотим рассказать, как мы любим свой город. А это рассказать мы можем только на полотне, в красках. У выставе прынялі ўдзел мастакі і з іншых гарадоў Беларусі, нават Балгары і расійскай цвяры. Апошні прывезлі з сабой і выступленне. Акрамя эстэтычнай асалоды можна было атрымаць і рэальны падарунак. На адкрыцці выставы разыгрываліся карціны па бясплатных латарэйных квітках. Это уже стало нашим таким, можно сказать, брендом. Мы на каждом открытии наших выставок разыгрываем, раздаем просто билетики номерные и разыгрываем несколько картин наших художников, которые жертвуют свои картины вот для такого вот случая. Прадстаўлены на выставе творы юных брастаўчан. Іх экспазіцыя размясцілася на першым паверсе кінатэатра «Беларусь». Пазнаёміцца з фарбамі тысячагоддзя можна па 16 верасня. Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».